Працягвае праграму сучасны твор на знакаміты тэкст Міхаіла Лермонтова «Малітва». Традыцыйны спеў, прысвечаны пані Марыі, уладарка.
Твор сучаснага беларускага кампазітара Алены Атрашкевіч «Моліцца манах». І арганіста Віктора Кістяня «Люкс Этерна» «Вечны свет».
Джузеппе Питоні, композитор італьянського бароко. Лаудате Домінум. Хваліть Господа. Джованні Пірлуїджі де Палістрина, композитор італійського ренесансу. Прогучить його матет «Сікут Кервус» на радки з псалмов Давіда, «Как лань біжить к потокам вод».
І зноў сучасная духоўная музыка. Шведскі кампазітар Фредrik Сікстен. Алілуя! Сучасны твор на кананічны лацінскі тэкст «Глорія убікве Део». Хваліце паўсюду Господа.
Зараз мы паслухаем духоўную музыку аднаго з самых знаёмых класічных кампазітараў Вольфганга Амадея Моцарта. Ён быў католікам, і ён напісаў некалькі мес, і кароткіх, і больш буйнейшых. І хор для вас выканае адну частку з яго месы брэвіс фа мажор. Частка называецца «Крэдо».
Сегодня с нами органистка, это действительно артистка Государственного камерного хора, артистка Белорусской государственной филармонии, органист, клавесинист, музыковед Варвара Царюк. Зараз мы з калектывам выканаем некалькі частак знакамітай кантаты Антоніо Вівальдзі «Глорыя». Часткі гучаць без перапынку. Сола выканае салістка хора Вераніка Чарняўская.
Працягваю праграму невялікі, але вельмі святочны твор таксама барочнага кампазітара Дзітрыха Букстехуде. Алілуя! І напрыканцы нашай праграмы духоўнай музыкі прагучыць таксама сучасная кампазіцыя, але на вельмі знакавы для ўсіх католікаў тэкст. Аве Марыя.
Дарагія нашы, яшчэ не ўцякайце, дайце на сябе паглядзець, такія прыгожыя. Я падазраваў, што будзе вельмі прыгожа, але што аж так кранальна і чароўна, ну, шчыра кажучы, правда, да самага сэрца. Ад усяго сэрца хочацца вам падзякаваць. Спачатку, можа, усяму чароўнаму хору на чале са спадарыняй Наталляй. Проста мне пашанцавала сядзець з таго боку, і я не ўяўляю сабе, як мне цяжка было стрымацца, каб разам не спяваць. Я глядзеў на вас, на вашу пластыку, міміку, я проста не хацеў сапсаваць мой антылірычны, крытычны барытон, мог бы ўсё. Але калі ён патрэбны, то, калі ласка, завіце, буду... Але так прыгожа, насамрэч. Дзякую вам шчыра. Хор, Наталля. Дзякую. Ад усяго сэрца хацеў падзякаваць спадарыні правядзення гэтага канцэрту за цудоўную ігру на гэтым інструменце, за такую прыгожую, сціплую і такую чароўную беларускую мову таксама. Дзякую вам шчыра. Яшчэ там скромненькая такая спадарыня Алена сядзіць. Вось я таксама бы хацеў падзякаваць за арганізацыю, за тое, што вы мне патэлефанавалі, запрапанавалі. Дзякую вам шчыренькі. Сёння мы ў касцёле перажываем нядзелю радасці. Вось такія ёсць дні, асабліва ў часы пакаяння, калі мы больш так стараемся каяцца. У сярэдзіне ёсць такая нядзеля радасці, каб мы маглі вось у нашым велікапостным змаганні адкрыць, дзеля чаго гэта. І вось тут, прынамсі, большасць з нас збіраецца, каяцца, каб трапіць у рай таксама. І дзякуючы вам, вы некаторыя гукі з гэтага раю маглі сёння пачуць. Дзякую вам за гэта шчыра. Ну, перад тым, як адпусціць нашых дарагіх артыстаў, хацеў сказаць, што падзякую, прыгадаю, што ёсць такая карзіначка пры выхадзе, якую можна падзякаваць нашаму хору, падтрымаць іх. А як такі наш, яшчэ такі падарунак духоўны, проста хочам падзякаваць Богу і памаліцца за вас, за вашыя сем'і кароткай малітвай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Дзякуй вам.